Шура стрыміў яе ўжо. Нам трэба пазорныя войны частка другая. А там сіквелы ёсць, так? Толькі такая сабе ідэя на правальны фільм рабіць сіквел. Гучыць як дрэнны план. Ну, вось. Мы гэта сімулятор кінастудыі, бярэ толькі перыяд пачатку кінематографу такога, ну, цалкам Голлівуда. Вось зараджэнне Голлівуда як такога месца асноўнага для здымкаў кіно. І яно ўсе падзеі адбываюцца у Амерыцы перыяда Вялікай дэпрэсіі. То бок мы не будзем, як я разумею, гульня ўвогуле не закранаем падзеі пасля вайны. Я не ўпэўнены дакладна конт гэтага. Тым больш, што мы ў дэмку будзем гуляць, то бок можа і закране нешта далей. Вось. Я не думаю, што яна будзе далёка дзесьці ў сайфай уходзіць, там нешта такое. Хутчэй за ўсё застанецца вось на гэтым перыядзе дзесьці ў 30 гадоў у ім захрасне. Але халера яго ведае. Паглядзім. Вось, у нас мы гулялі ў дэмку, у нас знята некалькі фільмаў, адзін з іх зорныя войны, якія праваліліся ў пракаце, таму што мы зрабілі херню нейкую. У нас ёсць патэнцыяльны хіт зараз, патэнцыяльны хіт, але мы ў яго трошкі таксама завалілі яго, і якасць толькі падае. Нягледзячы на ачмурэнны сцэнар, мне падаецца, прайдзе так сабе. Вось яны, трухлявыя лёсы. 5,9 і 5 адзнакі. То бок гэта неблагая карціна будзе, але далёка не ідэал. Нам ужо трэба пакрыху, вось у нас мастацкія майстэрні. Ці трэба нам нешта адрамантаваць наша? Дзе моя музыка прыгожая? Чаму ціха? Гульня. О, пайшла. Тут сумесь джаза, бібопа і вось усё такое разам. Вельмі прыемна. Так, абладзіць прошыкі. Не, нічога такога рабіць не будзем. Ну, добра, пакуль проста чакаем трухлявыя лёсы, дачакаемся вось 13 дзён, пакуль мастацкія майстэрні скончацца, іх будаванне, і пачнем новую карціну ў распрацоўку. Але чаму нам не зараз гэта не зрабіць? Сцэнарны аддзел можа працаваць, правільна? Давайте сцэнарны аддзел. Сцэнарны канструктор можам самі напісаць. Ну што, сіквел да пазорных войн? А чаму ў мяне няма новага? Там мне няма працяга як сіквела. Згадванне беларускай гульні з беларускай лакалізацыяй. Пулс. Дайце-ка я хутченька зазірну, што за яна. Пулс. Гейм. Нейкая яна выглядае лімінальныя прасторы проста, і ўсё. Нічога такога. Я думаю, нават калі ў беларускай ёсць, гэта літаральны пераклад галоўнага меню. Ну так, гэта проста лімінальныя прасторы. О, дэмка ёсць. Ну, добра. Але беларуская? Не, сказана, што поўная агучка. Рабі стартрек. Добра. Давай паспрабуем. Можа стартрек праканае. Давайте, робім. Стартрек. Зорны шлях, давайте. Правильно ж, правильно. Трэба ўжо перакладаць? Адаптаваць? Што ў нас? Гэта дакладна прыгоды. Гэта дакладна экшн. Частковы экшн. Час ад часу экшн. Трохі. Бывае камедыя. Трошкі драмы. Драматычная камедыя экшн. Дэтэктыўны меладрама трылер гістарычная. Мне падаецца, мы сабралі поўна. Відаю мега па-азерскі. Ну, добра, дэтэктыў... Не, час ад часу дэтэктыў. Не. Так, не ўпэўнена. Гістарычна менш, чым трылер менш. Давайте просто выключаць ужо тое, што не падыходзіць. Меладрама? Хутчэй не. Камедыя? Хутчэй не. Давайте пакінем як нешта без перабольшвання, так? Правильно? Прыгоды экшн-драма. Нешта не гучыць як стартрек. Прыгоды, экшн, меладрама. Давайте так будзе. Больш прыгоды, больш экшн. Трошкі меладрама. Меладрама, трошечки. Ну, блин, там насамрэч няма. Давайте просто пакінем прыгоды экшн. Мне падаецца, гэта тое, што апісвае стартрек.
Так, падзеі. Там по-рознаму. Ну, залежыць ад серыі. Гэта як доктор Хто. Так. Казачнае каралеўства я браць не буду. Давайте ў гэты раз альбо дзікі захад. Ну там... Капітан Кірка ўсе яго дзяўчыны. Ну давайте, добра. Упомніла. Так, где? А як мне вяртацца назад? Можна? А можна да жанраў вяртацца? Добра, трапічны востраў возьму і вяртаюся да жанраў. Няхай мелодрама. Прыгоды трошки больш. Давайте прыгоды на 45%. 35 экшена, 20 мелодрама. Трапічны востраў будзе. У нас будзе асабісты эпізод 10 на трапічным востраве. Правильно? У нас зорны шлях я не глядзеў. Увогуле, зусім. Я нават паўнаметражку одну, мне падаецца, паглядзеў. Так што я прапусціў вялікі такі пласт. Наганяць яго я баюся, таму што там занадта шмат усяго. Я лепей Battlestar Galactica перагляджу яшчэ раз. Так, протагоніст. Протагоніст... Каўбой. Няхай будзе каўбой. Антаганіст. А які у нас трапічны востраў? Правадыр племені. Няхай. У нас каманда Стартрека высаджваюць на планету, якая прадстаўляе сабой трапічныя востравы, і там ёсць нейкія мясцовыя туземцы. На другім плане. Фатальная жанчына. Згадкавая, холодная, часта подазронная жанчына, чый матывы намеры не зусім зразумелыя. Лучший план. А ці існуюць якія абмежаванні для пятнічных гульняў? Не існуюць. Гэта жанчына Спок. Лучший план. Так, тэмы і падзеі. Пакарэнне сэрца. Нехта спрабуе выклікаць сімпатыю каханага або каханай уражальнымі ўчынкамі. Альбо гэта ў нас рыцарскі турнір, уцёкі з турмы, што ў нас яшчэ? Гераізм людзей у форме. Вось так. Нам уже абяцалі фільм. А там людзі ўсе ў форме. Правильно? Стартрек жа. Не, правілаў не існуе. Акрамя... Ну, з Deliver Us the Moon увогуле ніякіх пытанняў няма. Пытанне толькі дагулен. Я... Адзінае не гаварыўся, адзінае абмежаванне тое, што я магу стрыміць на твічы. Усё астатняе, ну то бок тое, што нельга стрыміць на твічы, я не змагу пастрыміць. Ну вось. І можна з правілаў дадаць нават пашырыць вам меркаванне. У мяне ёсць магчымасць вам пастрыміць нават VR. Пасля жніўня нават увогуле шмат чаго па VR-у. Толькі ў мяне не наладжана гэта. Там на пятнічны стрым, калі б тэхнічныя праблемы будуць з VR-ам, я бы яшчэ адклаў на трошкі познее. Добра? Калі вы нешта прасунеце на VR. Вось. Там ёсць праблемы проста тэхнічнага плана, і хутчэй за ўсё праблема ў тым, што я не змагу чытаць нармальна чат. Мне патрэбна, таму што ў PlayStation 5, на жаль, няма оверлея на чат. Kingdom Come атрымлівае 2500. Дзякуй вялікі. Фінал. Фінал. Протагоніст гераічна гіне. Протагоніст знаходзіць скарб. Протагоніста караюць за злачынства. Антагоніст каецца. Вось. Вось такая штука у нас будзе. У нас няма больш магчымасці па тегам, а у нас яшчэ тэхналогіі не хапае, каб больш тэм падымалася ў фільме. Так. Ну добра, давайте. Поехали. Сценарыст. Кто у нас тут? У нас есть по прыгодам сценарыст и по экшенам. Давайте вось гэты. Любимый жанр экшен. И он неблагі сценарыст. Возьмем яго працу над гэтым. Я не упомнены. Цмок у чате? Кто з іх расіст? А я не упомнены. Дай-ка пагляджу. Могу я паглядзець, як у нас прагрэс з фільмам? Ён яшчэ... Добра. Не, спыніся. Сцэнарны аддзел. Бернард Ларсон. Так, расіст піша. Усё ў парадку. Усё на месца. Так, 3 дні. Мастацкія амаль гатовыя. У Стартреке быў першы міжрасавы пацалунак у кіно. Магчыма, мы ў том часе, калі яшчэ міжрасавы пацалунак у кіно гэта нешта з sci-fi.
Сэра Фрыд, актёр, што яна жадае? Учора Чэлсі сказаў, што яму надакучыла глядзець на сонца ў Лос-Анджелесе. У сапраўднасці Чэлсі не існуе, але вы не падумайце толькі што я здурэла. Я спецыяльна выдумала яго, каб сапхнуць на яго ўсе свае загоны. Гэта мне мой стары сябр падказаў. У нас з ім, ну як тут мовіць, агульны інтарэс. Звычайна мы з Чэлсі ладзім, але тут ён узняў такі крык, што ў мяне ледзь галава не лопнула. Я хачу надзець павязку на вочы і аддаць Чэлсі крыху навукі. Я пасядзіць у цемры і падумаць над сваім паводзінам. Адпусціце мяне на 3 месяцы. Акторка жадае перапынку, так? Ну, давайте ёй. На отпуск адпраўляецца. Трохі лепей сябе чуваць будзем. Аддзел пра прадакшану. Майстэрні гатовыя. У нас будуць лепей дэкарацыі тады. Давайте, можа, пабудуем яшчэ дадатковы павільён. Ці магу я? Увогуле. Угольня, ты даш мне магчымасць будаваць павільён? Пачаць будаўніцтва. Вось тут. У трухлявых лёсаў нешта здарылася ў прадакшане. Ён і так по плану не ідзе. Трухлявыя лёсы правальваецца літаральна ў нас по плану. Мы затрымаліся дзесьці на 30 дзён, 40 дзён. Нешта ідзе не так. Невядомы патэлефанаваў і сказаў, што ўсіх узравее падчас здыма, калі мы не зменшым працягласць працоўнага дня да 8 гадзін. Няхай паспрабуе. Настрой здымачная група пагоршыцца на 15. Ага. Зарабіце так, як ён патрабуе, не хачу рызыкаваць. А чаму няма іншых варыянтаў? У мяне ж ёсць працаўнікі, якія з бяспекай займаюцца. Тут на 2 тыдні пойдзеш. Да ў мяне тут трагедыя з-за таго, што я на 4 дні спрабую сабе адпачынак узяць. Усяго-то за 4 месяцы запланаваў свой отпуск на 4 дні. І ўжо трагедыя. Так. Але зноў жа, гэта зоркі. Яны трошкі сабе на ўме там. Добра, трухлявыя лёсы. Здымкі, ну там не тое, каб шмат дзён засталося да канца здымак. Гэта прыкладна яшчэ вось, за 15 дзён даздымаць усё, што засталося. Аўтамабіль з кіроўцам. Адвезе працаўніка куды трэба і калі трэба. Гэта яшчэ наш бонус для нашых працаўнікоў. Нумар у гасцініцы пакаёўка. Давайте, ёсць яшчэ што-небудзь, што можа рэальна паляпшаць сітуацыю? Просто у нас будзе тады больш варыянтаў, чым таргавацца з гэтымі самымі, з нашымі працаўнікамі. Давайте нумар у гасцініцы. Няхай будзе. Практычна яшчэ плюс-мінус. Я не жадаю ім сігары нейкія даваць, вось гэта ўсё. І чаму б нам не пачаць... не, давайте зорны шлях у прэдпрадакшн пройдзе, і тады мы ўжо паглядзім, што мы можам зрабіць з тым самым, яшчэ сцэнарый які-небудзь пачаць. Тэарэтычна мы можам накінуць яшчэ што-небудзь. Так-то. У нас колькі актораў зараз? Акторы, вось, 3 здымаюцца, 4 адпачываюць. Гэта не зусім добра. Давайте рыхтаваць яшчэ адзін фільм. На гэты раз я дам магчымасць сваім гэтым сінопсісы. Зорны шлях, вось зараз ён працуе. Гатовы сцэнарый за забралам, Уолтер Вест. Зусім дрэнна. Давайте яшчэ нейкія напішам. Я возьму нейкі проста ад балды, напрыклад, камедыя «Сучасны амерыканскі горад. Безнадзейны романтык». Давайте. Вось такое. У нас няма спецыяліста па камедыям. Давайте дэтэктыў. Трапічны востраў, рыцар і дэтэктыў. Вось такая. Фелікс Хилл. Давай ты. Паспрабуем. Давайте просто нагрузім наших сцэнарыстаў, бо у нас ёсць вольны час у іх, правильно? Нам не абавязкова ўсё адпраўляць, што яны напішуць у прадакшн. Давайте-ка я напишу гістарычна сучасна амерыканскія мястэчка. Вось гэта, Уолтер Вест. Ты пішы гэты сцэнар.
Паглядзім, які будзем пісаць сцэнары і глядзець, якія добра атрымаюцца, і будзем адправляць у прадакшн толькі той, які атрымаўся файна. Добра? Вучыце план. Трухлявы лёс амаль гатова. Энтоні Кэмпбелл, рэжысёр. Сёння я паехаў па вуліцы, раптам зразумеў, што не памятаю, дзе жыву. Паліцыянт, якога я папрасіў дапамагчы, глядзеў на мяне як на апошняга ідыёта. З стомленасці я стаўся такім рассеяным, што баюся наступным разам забыцца, калі трэба будзе на тормоз ціснуць. Можа, дасце мне 2 месяцы адпачынку. Ну ён дысцыплінаваны і добры рэжысёр. Так? Ты ж добры рэжысёр. 4-4. Так, давай адпачывай. 2 месяцы. Ну нічога, у нас сцэнары наступныя толькі праз 2 месяцы і будуць, так што чаму бы не, правильно? Трухлявыя лёсы. Давайте адпраўляем у постпрадакшн. Адчешуелі, я згодны. Усё падпачываць. Ну, у нас мы реально амаль загубім сюжэт добры. Сцэнар быў добра напісаны. Так. Здымкі спыніліся на 20 сутак, здымкі спыніліся на 10 сутак. Здымачная група працавала 8 гадзін на дзень на ўвесь перыяд, але гэта не той, каб шмат было. Так. Настрой творчай групы. А чаму такі нізкі настрой? Гэта ўвогуле настрой творчай групы. То бок усё гэтае тое, што там мы абіралі, і гэта ўплывае на якасць прадукту. Калі нездаволеная каманда. Здымачную групу трэба парадаваць. Неяк. Монтажор у нас, трухлявыя лёсы. Самых лепшых ставім. У нас няма варыянтаў. А вось гэты ў лепшым настроя. Што можам даць па якасці, то і дадзім. Можна кінуць грошай і спадзявацца, што ўсё будзе ў парадку. Так, добра. Ну што, добра, тады у нас трухлявымі лёсамі ўсё. Вось, у нас павільён першага ўзроўня. А чаму я... Дзе яго назва? Вось. Во. Амаль найлепшы павільён. Па усім. Блин. Ну ўсё, сэнса няма. Там літары скончыліся. Добра, найлепшы павільён па усім Галіву. Ва усім галі. Так і на гэтым скончым. Так, сцэнарыі рыхтуюцца, таму мы хутка адправім не пару гэтых самых, пару карцін у прадакшн. Нельга так хлусіць. Ну, амаль. Ну, глядзі, у нас ёсць самы найлепшы астра-мега павільён цуда. У нас ёсць найлепшы павільён ва ўсім галі. Галі, можа быць, гэта літаральна нейкі раён. Можа, гэта адзіны павільён ва ўсім раёне, адкуль я ведаю. Кіналабараторыя. Вы можете пабудаваць кіналабараторыю, што дазволіць праяўляць стужку непасрэдна на студыі. Тое, чаго я жадаў. Палепшаная праяўка. Рабіць праяўку стужкі высокай якасці. Вельмі доўга займе. Студыя гуказапісу можна будзе пабудаваць і аркестровая зала. Зможце пабудаваць аркестровую залу, якая дазволіць запісваць музыку непасрэдна на студыі. То бок якасць можа быць вышэй. Падвойны досвед за постпрадакшн. Рэжысёры, монтажоры і кампазітары будуць атрымліваць удвая больш досвед за ўдзел у постпрадакшне. Досвід добра, але студыя гуказапісу нам патрэбна зараз. Таму зараз на ёй сканцэнтруемся. 300 дзён. Яшчэ праз год будзе. Што за гульня? Вітаю, па-першае, Юр Монтенегрингай. Вітаю з Монтенегра, так? Гэта Hollywood Animal. Гульня пра літаральна
прадаўжальнік ідэйны The Movies. Мы робім кіно рознага роду, і зараз у нас у працэсе што ў нас пішацца, скончваецца магчымы плюс-мінус хіт для нашай студыі, трухлявыя лёсы, які можа праваліцца ў пракаце. І мы яшчэ рыхтуем зорны шлях, які можа быць таксама поўнай хернёй, але спадзяюся, што-небудзь атрымаецца, мы хоць трошкі грошай заробім за гэтага. Так, дзе там наша лабараторыя пабудаваць? Дзе ты? Дзе ты лабараторыя? Вось. Вось тут. Ёсць. 5 дзён до конца сцэнарая зорнага шляху. Сцэнарны аддзел. Дадатковы 25% досведу за рэліз. Сцэнарысты і кіраўнік сцэнарнага аддзела будуць атрымліваць на 25% больш досведу па выхадзе фільма ў пракат. Добра. Яшчэ можа... Давайте сіквелы адчынім сабе даследаванне. Альбо новыя тэгі. Новыя тэгі патрэбны. Нам не хапае іх. Нават дадаткова... не, навошта нам гэтыя грошы выдаваць? Там мы літаральна 5-10 дзён выйграем з гэтага. Вітаю. Так. Пум-пум-пум. Што яшчэ? Зорны шлях. Ты амаль гатовы. Усе падзеі адбываюцца ў Амерыцы вялікай дэпрэсіі, то бок ніякіх супертэхналогій у нас тут. Мы крыху адышлі ад нямога кіно, вось толькі эпоха нямога кіно скончваецца, і мы пераходзім на ўжо агучанае кіно. Пры гэтым ніякай супер-пупер тэхналогіі, усё гэтага проста адсутнічае, таму гэта ўсё яшчэ чорна-белае кіно. Плюс мы яшчэ на поўную херню падпісаліся. Мы дамовіліся, што будзем здымаць кіно пра паліцейскіх. У час, калі сухі закон прымае сілу, а гэта значыць, што ў паліцейскіх папулярнасць амаль нулявая. Так. Ну што, зорны шлях. Прэдпрадакшн пайшоў. Аператар у нас вольных, на жаль, амаль няма. Павільён. Займем наш астра-мега-павільён цуда. Будем здымаць востраў. Мы на натуры мы не здымем нармальна, і мора таксама. Джунглі і ўзбярэжжа, гэта ўсё будзе павільённая здымка. Прастаўляем. Паселішча тубыльцаў. Таксама ўсё павільён пойдзе. Вадаспад таксама ўсё. Пячора другого ўзроўня. Які цуд? Ага. А ці ёсць? А чаму натуры няма больш зорак? Я так разумею, мне яшчэ нейкі аддзел патрэбны новы, каб гэта палепшыць. Так. Дэкарацыі, што можам, тое робім. Фармат і тэхналогія здымкі. Усё яшчэ старыя тэхналогіі. У нас няма выбароні. І лепей рэквізіт. Сярэдні. Пашыраная здымачная група. Паехалі. Прадусеры. У нас не толькі вялікі выбар, то і тыя, хто вольныя зараз у пэўны момант. Галоўную ролю пратаганіста каўбоя хто б заняў. А чаму зорачкі ў іх толькі ніжэй, мне падаецца, сталі, а? Усё настолькі дрэнна? То бок, я так разумею, што калі мы здымаем з зоркай дрэннае кіно, яе зорачнасць падае. Ага. Это крыдова. Каго б так узяць на гэтую ролю нашага каўбоя? Не пашанцавала яму, не, са мною дакладней пашанцавала. Роля каўбою, хоць хтосьці ёсць? Хтосьці, хто займаўся гэтым. Ну, вось гэта наш Неа. Фатальная жанчына. Няхай будзе... ну, не тое, каб ёсць. Давайте будзе... У нас ёсць Лідія Глоуб, якая можа быць даволі добрай пад гэтую ролю. Давайте яе. Правадыр племені. Злодзей.
Хто у нас можа падысці пад гэта? У нас ёсць цмакавічы паўзучыссіма. Цмок, ты ў чаце? Ты жадаеш ты гэтую ролю ўзяць? Альтэрнатыва, мне падаецца, тут мы можам нават... У нас неблагія адзнакі, давай мы цябе будзем прасоўваць. Я не ведаю, ты... Пакуль ён не бачыць. Я возьму, мне падаецца, гэта будзе паляпшэннем яго зорнасці. Тут 3.8, 3.4, то бок гэта вышэй. Ну, і калі я правильно разумею, гульня працуе, то гэта павінна быць яго шляхам да зорнасці. Давайте працягваць. Я думаю, ён будзе на гэта згодны. Узгоднена. Адпраўляем. Рыхтуюцца дэкарацыі, збіраецца каманда, і у нас зорны шлях будзе здымацца ў адным павільёне, у іншым павільёне нешта з таго, што вось тут атрымаецца з гэтых сцэнароў. Паглядзім. Гэта у нас што рыхтуецца кіналабараторыя? Яшчэ амаль месяц. Ну, яшчэ доўга. Нам упершыню зараз трэба будзе абіраць рэкламную кампанію. Я яшчэ не ведаю, як гэта працуе. І трухлявыя лёсы гатовыя. Я спадзяюся, хоць постпрадакшн палепшыў сам фільм, саму карціну. Давай, кай ласка, подвысь. Не, яна улятае. Сцэнар быў на нешта на 8 альбо на 9, каб вы разумелі. Мы пачалі вельмі з добрых адзнакаў, і зараз яна пакрыху мы запаролі амаль увесь. Добры фільм. Постер фільма. Трухлявыя лёсы. Давайте вот гэта. Падрыхтоўка да пракату. Мне падабаюцца гэтыя пераходы. Было бы добра, каб у анімацыі было трошки больш. Хаця бы на кожную інтэракцыю там 2 іх было. Куды б нам так іх перасунуць? Яны будуць трапляць на момант, калі у нас будзе канкурэнцыя, драма. У нас амаль няма канкурэнцыі, але мы не можам выдаткаваць яе раней, калі мы будзем фільмакопіі рабіць. Нам прыкладна 5 тыдняў патрэбна. Адзнакі неблагія. Ну, чаканні даволі высокія. Давайте возьмем по максимуму, колькі можна. Сеансаў. Мы ніколі так шмат не бралі сеансаў у розных кінотэатрах. Мне падаецца, за гэты час усе, хто жадаюць паглядзець, калі што мы працягнем яшчэ. Пракат. Там яшчэ гэты. У нас што атрымліваецца? Гэта драма, меладрама і трылера. Гучыць як для гэтых самых, для дарослых кіно. Ой, за 5 тыдняў фільм Фактары. Давайте паглядзім. Я ўпершыню такую выдаткую. Рэклама пачынаецца за 2 тыдня. І давайте паспрабуем на 1 тыдзень пасля. А навошта пасля рабіць? Ввогуле, калі мы не ведаем, ці будзе яшчэ ў нас. Давайте вось так. Дадаць рэкламу. Нацыянальная сетка радыёстанцый сабрала пад сваім крылом самых тытулаваных вядучых са ўсёй Амерыкі. Людзі сярэдняга і старэйшага веку горача любяць навіны і вячэрнія шоу ў выкананні знаёмых галасоў. Вось гэта для дарослых у нас будзе. Браты Рэс, дзякуючы сваім бізнес-талентам, здолелі выкупіць рэкламныя шыльды ўздоўж самых ажыўленых дарог краіны. Цяпер мільёнам амерыканцаў у дарозе на працу пэўна трапляецца на вушы рэклама ад гэтай кампаніі. Кампанія выпускае часопіс, гэта ў сябе далей глядзім. Кампанія выпускае часопісы і радыёперадачы, якія расказваюць пра тэатр, кіно і літаратуру. Аўдыторыя падаецца невялікая, але дзякуючы глыбокай экспертызе і захапляльным інтэрв'ю, часопісы VN Паскаль ходзяць па руках, што павышае ахоп у дзесяткі разоў, асабліва сярод недурной моладзі. Выдавец звышпапулярных сярод школьнікаў коміксаў пра сям'ю адважных хамякоў. Прабуе прыцягнуць старэйшую аўдыторыю часопісамі пра моду і здароўе, але пакуль што не вельмі паспяхова. Гэта для дзяцей больш тады.
Людзі сярэдняга і старэйшага веку любяць, вось гэта мне падаецца наш варыянт для нашага трылера. Можам узяць яшчэ рэкламная кампанія. Ross and Ross Brothers. Давайте вось такой. Блин, 120 тысяч на рекламу. Это ж до холера. Ну, давайте вось такую поспробуем рекламную кампанию. Я боюсь мало не дать на эту кампанию зараз, бо мы можем нормально так заробить на ёй. Там які не наш метод? Не. Пакуль не. Мы яшчэ не выпускаем кіно, якое падышло бы для любителей хомякоў, на жаль. Так, прокат. 29 тысяч сеансов, кошт 332 тысячи нам обойдется. Реклама, 2 позиции, кошт 120 тысяч. До холеры пойдет. Ну, давайте, попробуем. Пойди все это все окупится. 682 тысячи на все. Продюсера студыі Evergreen Movies Кліфорд Гарднер асудзілі на пажыццёвае зняволенне. Ён завабліваў дзяцей і падлеткаў у свой загародны дом, падсыпаў ім сматнатворна, пасля чаго гвалціў і душыў. У склепе ягонага дома паліцыя знайшла парэшткі 9 цел. Усім ахвярам было ад 8 до 14 гадоў. У дзень абвяшчэння прысуду ля будынка суду сабраліся пратэстоўцы з плакатамі «Галівуд забівае нашых дзяцей». Яны патрабавалі аддаць ім злачынца для народнага суду. Паліцыі давялося ўмяшацца, затрыманыя 27 чалавек. Самасуд недапушчальны, але я разумению абурэння амерыканцаў. Шалёным жывёлам месца ў зямлі, а не сярод людзей. Гэта датычыцца шмат каго ў Галівудзе. У іх у галаве толькі забойства, распуцтва і п'янства, заявіў сенатор штата Тэхас Джейк МакГілі Каці у каментарыі газеце USA Post. Таксама прысуд Кліфорд Гарнер пракаментаваў член Верховнага суда США Грэгары Файфрол. Тое, што здарылася з гэтымі дзецьмі, толькі вяршыня айсберга. Я ўпэўнены, што такіх гісторый у Галівудзе дзесяткі, калі не сотні, але мы выцягваем гэта ўсё наверх. Окей, зараз усіх трасці будуць. У нас жа ёсць кампромат на аднаго. У нас есть праблемка. Мы зараз ведаем тое, што адна зорка, а у нас такая сабе. Толькі мы трымаем сакрэтную інфармацыю, нават ён не ведае пра тое, што мы ведаем. Зорны шлях. Ну, мы спрабавалі. Прэдпрадакшн пакрыху забівае нават зорны шлях. Неблагі сцэнарый, які быў напісаны. Так, дададзім чалавека, які будзе даглядаць за здымкамі. Трухлявыя лёсы яшчэ капуюцца там, падрыхтоўваюцца, запакоўваюцца, рассылаюцца. Зорны шлях у працэсе. Тады мы можам зараз рыхтаваць на... Паглядзім, якія якасныя ў нас сюжэты атрымаюцца. І будзем глядзець, можа, зробім іх далей, ну, адправім іх у прадакшн альбо не. Я думаю, можна як праверку ідэй яшчэ адно зрабіць нейкае. У нас ёсць вольны сцэнарыст, які любіць... Што ты у нас любіш? Так, то у нас вольны экшены ён больш любіць. Давайте паспрабуем паглядзець, што ён за экшен можа нам падрыхтаваць. Які у нас цікавыя плюс-мінус экшены ёсць. Сучасны амерыканскі горад рыцар. Давайте, мне падабаецца як ідэя. Няхай піша. Нават калі не атрымаецца, мы просто ў стол яе пакладзем і будзем глядзець за вынікамі. Так, рэжысёр вяртаўся з выпуску. Неблагі сцэнар у нас тут ёсць. Пакуль паглядзім, што з ім. Напрамак развіцця кіраўніка. Агульнае паскарэнне прывязана да студыі. Плюс 1%. Альбо паскорыць за грошы, альбо паскорыць за ўплыў. Уплыў мы не толькі атрымліваем адкулюсьці. Давайте паскорыць за грошы.
Прэпрадакшн пакуль не пачынаем. 3.9, 3.8. Не тое, каб зусім нешта цудоўнае. Вось яшчэ працаўнік вяртаўся. Ну тут 3.3 увогуле. Ну што, куды мы гэта адпраўляць будзем? Ну добра, адкладаем мы гэты сцэнары. Сцэнарыстаў паспытаем напісаць яшчэ. Нам патрэбны лепей праца. Фелікс Хілд, у нас чым займаешься? У асноўным дэтэктывамі. Давайте паспрабуем яшчэ нейкі дэтэктыў напісаць. Не бачу ніякіх. Давайте ў сцэнарны канструктор пойдзем. Збярэм нейкі дэтэктыў. Дэтэктыў, як назваць? Смерць у поездзе, у цягніку. Што я пишу? Цягніку з Вілейкі. Вось. Гэта у нас будзе дэтэктыў у першую чаргу. З-за таго, што гэта поезд, бачыце, не поезд, цягнік. Электрычцы да воршу. З-за таго, што гэта цягнік, то гэта абавязкова прыгоды. Прыгоды 10 на 25. На 70%. Не, добра, гэта у нас у першую чаргу дэтэктыў. Так, і... Я думаю, гэта будзе трылер. Трошкі трылер. Вось, 25% трылер, 35 прыгоды, трошкі менш прыгоды. Вось. Вось такі расклад. Пам-пам-пам-пам-пам. Дзе гэта адбываецца? Варыянты. Мне падаецца, гэта павінна быць казачнае каралеўства. Протагоніст. Пум-пум-пум-пум. Што у нас? Дэтэктыў. У нас жа дэтэктыў, правильно? Галоўны у нас ёсць злодзей. Гэта забойца. На другім плане у нас Па-па-па-па-пом. То у нас ёсць любоўны інтарэс, суровы бацька або маці. Так, каго б узяць? Давайте злы начальнік. Заўсёды злы незадаволены начальнік. Пошук забойцы. Лагічна. А што гэта? Тут варыянт по тыпу... Давайте забойцы за жанчыну у нас зараз будзе. А хто у нас вольны з гэтых самых? Я не памятаю. З актораў. Мне падаецца, у нас жанчын хапае вольных зараз. Ну, давайте, дэтэктыў будзе мужчына, забойца будзе жанчына. Злы начальнік будзе жанчына таксама. Паглядзім, ці у нас будзе магчымасць увогуле ці хопіць у нас жанчын. Касця. Антаганіста ў канцы. Антаганіста караюць. Протагоніст гераічна гіне. Давайте. Трагічна. Не, у нас же дэтэктыў, у нас няма трагедыі, там некай драмы. Протагоніст знаходзіць скарб. Ідэальна, мне падаецца, для дэтэктыва. Так. Не, возьмем такое, самае стандартовае. Антаганісты караюць. Усё лагічна, правильно? У нас просто няма яшчэ пакуль магчымасці тэраў накідаць нармальных вялікай колькасці. Разышліся бы потым. Так, хто у нас дэтэктывы з вас піша? Вось ты. Поехали. Кинолаборатория готова. Где ты? Кинолаборатория. Вось она. Я могу нешта з гэтым рабіць вось зараз, літаральна, альбо гэта потым? Монтажеры, композиторы. У нас хапае і монтажераў, і кампазітараў. У нас да халера людзей. Наадварот, у нас не хапае іх. Няма фільмаў у постпрадакшане. Трэба агледзець. Можа у нас... Ну, давайте, можа, ў моманце, калі нам патрэбна будзе кагосьці наняць, тады будзем браць. Бо мне падаецца, нам нармальна было бы так пашырыць колькасць людзей на студыі.
Бо будынкаў мы набудавалі амаль на ўсе грошы, а фільмаў у прадакшане амаль ніколькі. Адзін максімум паралельна. Нам бы бясконца круціць нашае кіно ў кінотэатрах. Мара просто. Давайте отправим один со сцэнароў ўсё ж таки ў прадакшн. Не будем стрымліваць, дзе нашыя гатовыя сцэнарыі. Самы найлепшы аскепкі мяча. Экшн, мелодрама, гістарычны дэтэктыў. Трапічны востраў з рыцарам. Гучыць як план. Пачынаем прадпрадакшн. Аператараў не хапае. Наймаем. Ёсць крутыя аператары за шмат грошай. Так, за год працы. Давайте пашукаем, хто у нас дасведчаны і пры гэтым умее працаваць шмат з гэтымі самымі. Мы большасці зараз будзем у павільёнах працаваць, таму шукаем пра спецыяліста па павільёнам. А можна, калі ласка, так, павільённыя здымкі, вось. І запыты. Блин, а можна не кагосьці, што патрабуе не тое, каб шмат? Блин, ну там такой сабе варыянт. Павільённыя здымкі. Шмат усе жадаюць, альбо нічога не ўмеюць. У нас два варыянта, блин. Павільённыя здымкі. Вось гэта круты, але ён, блин, патрабуе цэны за год працы. Альбо нічога не ўмеюць. Вось, блин, просто кантраст кабзда. Вось Джек Грэем, 19 гадоў, 1,0 досвед, але з павільёнамі працаваць можа. Ну давайте яго возьмем. Новенькі будзе. На час на фільм. На час. На 3 гады. Падыдзе. Дадаем прапанову. У нас ёсць пашыраная медыцынская страхоўка, за якую ён просто маму прадасць. Нешта занадта. А можа прыбярэм? Вось. Вось так. І ганарар. Вось. Ну, нормально. Ганарар не той, як зусім вялікі. Ага. Ганарлівасць ён не вельмі высокая. За то, што прафесіяналізм не той, каб шмат ён гатовы. Больш чым на 3 гады я контракт падпісаць з ім не магу, на жаль. Ну, давайте, паехалі. Ганарар там смешны ў яго. Альбо, можа, я прагадаў. Там 4-5, пачакайце, 4-5, гэта ў год альбо ў месяц. Я спадзяюся, зараз я не прадзяўбаўся. Так, у нас есть вольныя павільёны. Пячора, вадаспад, паселішча тубыльцаў. Ну, усё давайте ў павільёне пайшло. Танней у павільёне здымаць. Тэхналогій таксама няма. Гэта амаль нічога не каштуе. Прадюсараў таксама няма. Усе занятыя. Халера з вамі. Рыхтуюцца да пракату трухлявыя лёсы і зараз здымаецца зорны шлях. Давайте наймем яшчэ, нам не хапае людзей. Так. Запыты. Вельмі нізкія запыты мяне цікавяць. Бо мы зараз не можам сабе дазволіць крутых нейкіх. Мы зараз будем задаваць новых просто людзей. Бен Кокс, 19 гадоў. Нізкі досвед, нізкі настрой, але запыты просто херня. Можам сабе дазволіць. Ёсць Роні Сэндерс, які расіст. Што у нас яшчэ? Недысцыплінаваны. Ну, нам нейкага сабранага трэба. Зазнайка, шчадралюбны, часта не можа кантраляваць сваё павышанае лібіда. Окей. Давайте вось гэтага возьмем, Бена Кокса. На час? На 3 гады. Я спадзяюся, я зноў не занадта абіраю. У нас есть вольны рэжысёр. Рыцара будзе граць. Есть у нас спецыяліст па... Ось, Дэвід Гутман. Якасць такая карціны будзе проста ніякая амаль.
Але ж чаму не, правильно? Дама ў бядзе. Сэра Фрыд будзе. Ёсць у яе роля такая? Не ведае яна такого. Ну давайте, сэра Фрыд няхай будзе. Забойца. Габрыэль Рудкоўскі. У нас не той каб шмат выбару. Пойдзе. Якасць фільма будзе поўная херня. Але трэба ўжо нешта рабіць. Нам патрэбна бясконца, каб працэс кіно здымаўся. Кіно здымалася. Это важно. Я магу неяк паляпшэнне зрабіць. Спіс супрацоўнікаў, спіс тэхналогій. Ёсць паляпшэнне. О, ёсць паляпшэнне. Выява. Якасць даплера. Угу. Якасць 200. Ну давайте на ўсё. Чат паляпшэння і колькі гэта нам будзе? Гэта не каштуе грошай, гэта толькі каштуе часу. Ну давайте. Няма вольных даследчых груп. А я магу яшчэ выдаткаваць больш груп? Кіналабараторыя немагчыма. Я так разумею. Не, нічога такого не бачу. Трухлявыя лёсы. 3 дні да выхаду. Давай, пачынай пракат. Паглядзім. Чысь усё правал будзе поўны. Не, ну добра, там 5 адзнака з 10. Это вельмі няблага гучыць. Так, у нас тут камфорт неяк даследуецца вельмі хуценька. Нелегальныя падарункі. Няма дамоўленасці, ага. Калі ўгаварыць нашага аддзела ахоўнасці. Не, пакуль нелегальнымі падарункамі займацца не будзем. Віскі. Калі ўжо даследуем усё, што магчыма, паглядзім, што там за нелегальныя падарункі такія ўвогуле. І вось нашыя трухлявыя лёсы. Фільм, які мы прадзяўбалі. Не фільм мы прадзяўбалі. Сцэнары, які мы прадзяўбалі. Сцэнары, які мы прадзяўбалі. Вось ідэальнае апісанне гэтага фільма. Мы пачалі з вельмі добрага сцэнара, а атрымалі, што атрымалі. Было відаць, што гледачы паміраюць ад нудоты. Вельмі праўдзівы і замілавальны фільм. Окей. Ну, хаця бы яны нас па-моямі не закідваюць. Ну, ўжо неблага. Сцэнарысты яшчэ атрымалі свой досвед. Цмакавічы паўзучысіма давучыўся трошкі на 3-й ўзровень. Гэта добра. Ён у нас амаль адзін з самых найлепшых актораў хутка будзе. Выдаткавана 600 802. 682 тысячи. Я нешта нейк увогуле дзіўна сказаў лічбу. 682 тысячи. Хутчэй за ўсё купіцца. Але не тое, каб мы шмат заробім на гэтым. А нам патрэбны хіт. Нам патрэбны ўжо хіт. Усё больш і больш з кожным крокам нам патрэбныя хіты. Вось яшчэ адзін сцэнар мы просто прадзяўблі у хлам. Але працягваем рабіць. У нас няма каго наняць на студыю, каб назіраць за ёй, таму ціхуноў не будзе. Трухлявы лёсы, калі ласка. Першы тыдзень, прададзіся. Капцы прадакшн. А тут магчыма ў часе падчас гульні пераназывацца, таму што самы час. Мы можам ставіць слоган нашай студыі, мы робім кіно, якое вы ніколі не бачылі.
Так, за першы тыдзень амаль акупілася у нас прадакшн гэтага кіно. 400 тысяч, няблага. У плюсе. Мы ў плюсе. З трухлявымі лёсам мы апынемся трошкі ў плюсе. Я не ўпэўнены, ці варта будзе яны яшчэ на месяц круціць гэтага кіно, бо хутчэй за ўсё на яго больш ніхто не пойдзе. Ну, ёсць верагоднасць, што на 4-м тыдні літаральна запаўненне зала будзе там 5% у канцы месяца. А гэта залаты век кіно, па тыпу, усе хадзілі ў кінотэатры. Гэта было вельмі такая, запаўненасць залаў была проста шмуральная. Так, мне падаецца, уже амаль усе паглядзелі, хто жадаў. Зараз паглядзім статыстыку. Целаахоўніку можете даручаць ціхунам ахову працаўнікоў. Окей. Што у нас яшчэ? Усё зачынена з-за таго, што дэма-версія. Заказныя забойства, выкраданні, хавальнік таямніц. Ты хто? Выпадкова паспяхова выкананага здання ціхуны будуць зніжаць рызыку раскрыцця сакрэту на 2 ўзроўні замест 1. Я не ведаю, што гэта значыць, але ў нас усё роўна не той, каб шмат варыянтаў. Хаваць нейкія рэзультаты ад паліцыі. Ну што ў нас атрымліваецца? Першы тыдзень. Запаўняльнасць 82%. То бок нават з самага першага пачатку у нас запаўняльнасць была херня на гэтым кіно. Чаму? Няўжо ў нас настолькі шмат канкурэнтаў было на гэтым, у гэтым моманце? Так, 81%, 54%, 21%. Я не бачу сэнса працягваць круціць гэтае кіно, бо яно, аренда у нас займае 77 тысяч, а зборы ўжо на 4-й тыдзень быў 139. Хутчэй за ўсё на наступным тыдню мы ўвесь месяц прадзяўбем, таму завяршаем пракат. І адпраўляем у архіў. Ну, у нас трошкі грошай есть зараз на выдаткаванне новых 2 фільмаў. Будзем рыхтаваць яшчэ 2 сцэнары і паглядзім. У нас зараз 2 поўныя каманды, якія могуць займацца фільмамі. З мінусаў мы не можам моцна рызыкаваць. Мы не можам па тыпу зараз на штосьці патраціць шмат грошай і рызыкнуць дзесьці. Я б жадаў яшчэ адну каманду даследаванняў. Ёсць такая ўвогуле аперацыя офіс тэхнічнага забеспячэння, халяра з імі, досведы, рэпетыцыі перад здымкамі. Гэта дэма-версія. Офіс па пошуку натуры. Я не бачу нейкіх варыянтаў па тыпу мець нейкую каманду даследавання, якая будзе паляпшаць нашы тэхналогіі нашыя. Гэта я не туды нават гляджу, трэба ў іншым месцы паглядзець. Райан Дойл, бутлегер. Я вось аднаго не магу разумець. У мяне дома у Ірландыі ўсё пастаянна казалі, як мне жыць. Спачатку татка мой сраны, потым пастар, потым стараста абшчыны. Пры першай магчымасці я даў драла з гэтага клапоўніка ў Амерыку, дзе ў вас тут быццам бы вольнаму воля. Але не паспеў я глядзецца навокал, на ногі стаць і на хлеб надзейна сябе зарабляць, як ваш ебануты ўрад забараніў людзям выпіваць. Ябацца срацца. У Ірландыі усякі, хто не усялякі, лічыў сваім абавязкам за мяне вырашаць, што мне можна і што нельга. Але нават нам там да такой хуяты не дадумаліся. Права выпіваць гэта святое, гэта свабода. Амерыканцы забыліся ўжо, што такое свабода, так? Ну дык нагадайма. Народ жа тут любіць фільмы глядзець і хоча жыць як у кіно, так? Давайте пакажам у фільме нармалёвага мужика, які любіць пасля працы выпіць кільшак, другі чаго моцнага. І ўсё ў яго добра. І на працы паважаюць, і машыны прыгожыя. І вам добры бізнес, і мне добры бізнес. А каб усё было чэсна, давайте высек зробім. У дзень прэм'еры з мяне 150 тысяч. Жэст добрай волі. А яшчэ я сябраваць умею. Я чуў, у вас індустрыя ебанутая. Раптам каму мардасы набіць спатрэбіцца. Ну або бруднае нешта выведаць. Памагу, чым змагу. Вось такі у нас бутлегер. Ну, мне падаецца. Я згодны. Добры фільм гэта што? Мастацкая права на фільм павінна быць не ніжэйшай за 4. Ну, мы там такое не ўмеем.
Трэба ўраўнаважваць копаў, згодна. Паехалі. Адразу відаць, дзелавы мужик. Не тое, што ўсялякія ебанаты. Завяршыць, добра. Алкаголь дух свабоды, картка. Выбіраць, што ім піць, неад'емнае права ўсіх амерыканцаў. Толькі чалавек, які можа без страху ўпіць пару-тройку кілішкаў, калі яму гэтага хочацца, па-сапраўднаму свабодны. Вось такія. Алкаголь, дух свабоды у нас так заявіўся. Мне падаецца... ну у нас трэба сцэнар на гэта падрыхтаваць. Ну добра. Яшчэ ў наступнай серыі нашых фільмаў будзе толькі. Вы можете даручаць штатным сцэнарыстам даследаваць новыя тэгі. У нас у офісе там новыя рэчы з'явіліся. Окей. Гэта апынулася... Я думаў, што гэта проста па тыпу упрыгожвання, але насамрэч гэта па тыпу як паляпшэнне, то бок тут пакой да яго рэчы дадаюцца. Окей. Новы тэх кожныя 6 месяцаў. Што гэта такое? Кіраўнік сцэнарнага аддзела будзе аўтаматычна адкрываць новы тэх кожныя 6 месяцаў. Давайте вось гэта возьмем, каб больш таго у нас было. Бо у нас не хапае. О, неблагія. Яго адразу ў прадакшн. Можна просто адразу адпраўляць. Аператараў. У нас не хапае аператараў. Наймаем яшчэ. Трацім грошы. Нам трэба падвысіць наш абарот усяго, што мы робім. Бярем да ноўтанных пакуль. Альбо не, давайте ўзровень паглядзім. Нам будзе добра нехта ўзроўня 10-3-4. Бобі Фінк, 28 гадоў. Выглядае як план. Ты наш будзеш чалавек. Так, 7 і 8. Это шмат альбо не? Я не упомню. Мне параўнаць з тымі, кого ў пачатку гульні нам прапанавалі. Так, давайте... Дададзім яму... пашыраную медыцынскую страхоўку. Медыцынскую страхоўку. І розніцу пакрыем яшчэ грашыма. Добрый вечер, Берлинер. Мы тут пакраху кіно здымаем. У Амерыцы Вялікай дэпрэсіі. Блин, я яго наняў толькі на адзін фільм. Халера. Ну ладно, я прадзяўбаўся. І павільёна у нас вольнага няма. Скінуць і пачаць нанова, так. У нас уже ёсць он наняты. Халера ж, ты што ж будзеш рабіць? Ну добра, у нас контракт ёсць з гэтым чалавекам, таму пакінем як ёсць. Давайте... У нас ёсць грошы на яшчэ адзін павільён. Першага ўзроўня. Ну мы лепей павільёны не ўмеем будаваць. У якіх жанрах можна здымаць? У нас пакуль не тое, каб шмат. У нас ёсць дэтэктывы. Зараз... Блин, а дзе іх можна паглядзець наш спіс? Наверное, я не могу так спіс просто взять и паглядзець. У нас у асноўным мы выпускаем дэтэктывы, розныя прыгоды і... Што у нас? Мелодрамы я зараз могу блытаць. Што у нас? Экшаны. Вось, так, экшаны, дэтэктывы і прыгоды. Вось, у нас гэта тое ж, на чым наша студыя працуе. Але у нас, ну, скажем так, вольны графік. У нас зорны шлях зараз робіцца. Наколькі гэта магчыма ў Амерыцы 30-х гадоў. І ў нашай хреновай студыі, якая капцы прадакшн, якое ўсё правальнае. Мы самы трэшак здымаем, карацей. Увесь Голливуд, як Голливуд, а мы трэш здымаем. Так, смерть у цягніку з вілейкі. Вынікі сцэнарыя 2,7 і 2,2. Пачынаем прадпрадакшн, паехалі. Гатовыя. У нас же людзей няма. Ну што, куды я паспяшаўся? Скінуць і пачаць нанова. Скидываем, пакуль чакаем.
Планаванне там няхай пасядзіць. Трэш таксама патрэбна. Асабісці, калі гэта самы залаты момант кінаіндустрыі, калі ўсё толькі пачыналася. Людзі літаральна ў всякую херню глядзелі. Так, зорны шлях, нейкая праблема на студыі. Актор галоўнай ролі раптам аказаўся на галаву ніжэйшы за актрысу, якая грае ягоную каханую. А рост у любові не галоўнае. Здымайце, як атрымліваецца. Якасць фільма пагоршыцца. Зрабіце яму туфлі на высокіх абцасах. Настрой Нео пагоршыцца на 20. Нео, давай-ка ты свой настрой куды жадаеш запіхаеш. На абцасах паходзіш. А, 10 дзён до конца зорнага шляху, і у нас будзе што адправіць у пракат. На гэтым моманце аператары ўжо будуць не патрэбны, таму ўсё павінна быць у парадку плюс-мінус. Бернард Ларсон, наш сцэнарыст. З мамай здарыўся інсульт, хадзіць яна не можа, амаль што не гаворыць. Пра сядзелку не хоча і чуць, нават і калі есць адмаўляецца, калі кармлю яе не я сам. Разумею, што гэта мае праблема, але я не дарую сабе, калі не пабуду з ёй, пакуль не пабачыў хоць бы першай прыкметы аднаўлення. Адпусці мяне на 2 месяцы. Ну, ідзі, калі раз табой. Так, і ты яшчэ, Волтер Вест, сцэнарыст. Я будую дом для бацькоў, і падрадчыкі штодня нейкія фокусы выкідваюць. То цэмент скрадуць, то пажар учыніць. І задатак вяртаць адмаўляюцца. Мае старыя пастаянна звоняць і скардзяцца, кажуць, што не будуць жыць у доме, дзе на іх у любы момант можа абваліцца дах. Смех смехам, але на майму сваяку Эду летась таксама нейкія прайдзісветы дом пабудавалі. І праз месяц уся сям'я ледзь газам не атруцілася. Прашу, апусціце мяне 2 месяцы, каб я мог усё пракантраляваць. І ты ідзі, у мяне ўсё роўна зараз 2 кіно ўжо сцэнарый ёсць. І мы скончылі з 3-м павільёнам. Павільён, пра які я забуду праз гадзіну. Ну, і на гэтым, у прынцыпе, словы скончыліся. Так. О, і гэта канец маёй дэма-версіі. Ну, добра. На жаль, скончылася. Файная, мы сёння па дэмкам прайшліся, мы паглядзелі The Alters да канца дэмку, мы паглядзелі Hollywood Animal таксама да канца. Па Hollywood Animal мне не хапіла, я яшчэ жадаю. Мне бы яшчэ паздымаць нешта. Мне хочацца больш тэхналогій, якія зачынены літаральна пад дэма-версіяй, то бок я не магу іх паспрабаваць. Мне не хапае тэхналогій, я вельмі люблю тэхналогіі кіно. І таму мне было бы цікава пашыраць вось гэтыя магчымасці кінаіндустрыі па тыпу магчымасці плёнак розных, гука і гэтак далей, было бы прыемна. Чаго мне не хапіла, гэта у самой гульне, у самым пачатку, нам літаральна распавядаецца сюжэт кіно, які наш па тыпу вельмі круты сюжэт атрымаўся. Кошт на гульню, давай зараз паглядзім. Крама. Яшчэ няма, мы яшчэ не ведаем. Я не думаю, што яна будзе аграменная, таму што студыя дагэтуль рабіла гульні, якія каштуюць прыкладна $10-15. Ну, па тыпу гэта іх This is the Police, у залежнасці ад рэгіёна. Я пра польскі гавару рэгіён. This is the Police першая $50, гэта трошкі больш за $10. І This is the Police 2 гэта $60, то бок, ну, не нашмат больш, $15 можа. І на Firewatch адпраўляецца 1200. Я не ведаю, чаму гук разваліўся ў узнагароды, але я, ну, як мы ўжо ведаем, невядома, чаму гэта адбываецца ўвогуле ў мяне з гукам. Я буду яшчэ даглядаць пра першай магчымасцю. І вось зараз ён пачыніўся. Ведаеце, што адбылося? Я дакрануўся да кампа. Нічога больш не змянілася. Ну, добра, сабраўся гук абратна. І зноў усё ў парадку. Кайфы якія, у мяне знік інтэрнэт. Сур'ёзна. Калі ласка, вяртайце мне мой інтэрнэт.
У мяне ўсё вы там? Я онлайн яшчэ. Я не вываліўся, бо мне показала, што ў мяне інтэрнэт мінус быў. Спадзяюся, ўсё добра. Нешта стрым кэшыруецца. Показывае 0 кілабайт. Да што ж ты будзеш рабіць, а? Мне показывае, што я ўсё, я мінус. Ну, калі ласка. Оп. Мне падаецца, вярталася ўсё. Мне раптоўна быццам бы адваліўся інтэрнэт. Нават не інтэрнэт, а толькі ОБС сказала, што яна адвалілася ад твіча, то бок не знікла падключэнне. Так, у мяне я не ведаю, я нічога не кранаў, просто як было, і у мяне глядзеў на ОБС, і ОБС такія: "Усё, я выйшаў з чату". Добра. Я што хацеў сказаць, што мне не хапіла. Памятаеце, у самым пачатку Hollywood Animal, калі ты толькі пачынаеш дэмку, мне расказвала сюжэт гісторыі, кіно, якое мы знялі, самае першае. Пры гэтым я браў адзін з кіно, якія пачатку па тыпу якое мы даздымалі ў гэты момант. Дык вось, мяне так уразіла, я думаў, што ва ўсёй гульне вось гэтай генерацыяй тэкста мне будуць па тыпу розныя кавалкі фільма, і мне будуць апавядаць хаця бы, як фільм выглядаў, які я зняў. На жаль, атрымалася не так. Я не ведаю, гэта типа прыкалдэс дэмкі толькі та самага пачатка, як частка туторыяла, альбо гэта просто, ну, па тыпу у у канчатковай версіі таксама будзе. Я бы жадаў мець фільмы, у якіх мае сэнс, якія можна пачытаць. Я ведаю, што гэта, ну, я шмат чаго жадаю, тым больш, што кошт гульні, хутчэй за ўсё, будзе не вельмі высокі. Пачакайце-ка, у нас яшчэ... гульня, ось, усё, кончылась. Вось. Я, можа, шмат жадаю, і кошт гульні проста не пакрые гэта, але было бы файна. Вось. Чаго яшчэ не хапіла, гэта там магчымасці называць персанажаў ўжо пасля таго, як мы назвалі персанажа, то бок, ну, змяняць яму імя па жаданню. А вось для твіча самае тое. Што, гука няма ў гульні? Дзе ён? Не, вось он. Там нейкія гукі ёсць у гульні, а музыкі няма. Дзіўна. Окей. І пераназваць студыю. Ну, студыю ладно ўжо, назваў, дык назваў. Было бы файна. А так не, на жаль, няма такой магчымасці. Добра. Працягнуць. Я магу вяртацца ў гульню, не? Мяне не дадуць, хутчэй за ўсё, так? Опа, чакайце-ка. Гульня, ты мне даш яшчэ? Ўсё, яна захрасла і... Працягнуць немагчыма. Не, вось, усё, кіно... Кожны дзень мне будзе адсылаць мяне ў галоўнае меню.